Какую шкоду нарабіла непагадзь, што нагаварыў Лукашенко у інтэрв'ю тэлеканалу «Аль-Арабія Інгліш», а таксама, якія лічбы вызваленых палітвязняў агучылі дзяржаўныя прапагандысты, раскажам у сённяшнім аб'ектыве. Віталь Бавін у жывым эфіры. Добрый вечар. Запрашаю на суботні выпуск навінаў. Дамова США аб спыненні баявых дзеянняў у Іране блізкая да падпісання. Дакумент, між іншага, прадугледжвае адкрыццё Хурмузскай пратокі. Пра гэта заявіў іранскі міністр замежных справаў Аббас Аракчы. У тым жа, што войны на Блізкім Усходзе і ва ўкраіне завершацца сёлета, упэўнены Александр Лукашенко. Прынамсі, так ён сказаў у інтэрв'ю тэлеканалу «Аль-Арабія Інгліш». Адкуль такая ўпэўненасць, ведае Алесь Яшченко. Войны в Украине и на Близком Усходе близкие к конца? В этом году, я считаю, эти конфликты можно прекратить. И я даже не надеюсь, а у меня уверенность такая, что они будут прекращены. Заявил Александр Лукашенко в интервью для телеканала Саудовской Аравии «Аль-Арабия Инглиш». Что тычется заканчэння войны России супраць Украины? Откуль у Лукашенки может быть такая упэўненасць? Часткова ён можа ведаць пра сітуацыю з закулісных размоваў з Пуціным. Потым ён бачыць вось гэтую змену сітуацыі на фронте. І сам Зеленскі таксама кажа, што увосень можа адкрыцца акно магчымасцяў для перамоў. Так што пэўны грунт пад гэтымі выказванні ёсць. Чаму ж Лукашенко вырашыў паразважаць на тэму пра мір ва ўкраіне і на Блізкім Усходзе на шырокую публіку? Няўжо ізноў прымярае вобраз міратворца? Он сапраўды пазіцыянуе себе тут нават не столькі міратворцам, сколько, ведаеце, вот такая картинка. Ёсць мудры Лукашенко і ёсць не вельмі мудрыя лідары іншых краінаў, ад якіх цалкам все залежыць. Вот. І это іх просто злая воля, што яны гэтыя войны працягваюць. На фоне заяваў Лукашэнкі пра мір у самім Іране кажуць, што падпісанне дамовы з ЗША аб прыпыненні баявых дзеянняў можа быць вельмі блізкім. У цяперашнім пагадненні, якое называецца мемарандумам аб узаемаразуменні і вядома як ісламабадскі мемарандум, абвяшчаецца спыненне вайны на ўсіх франтах, у тым ліку ў Ліване. Іран абяцае адмовіцца ад блакавання Хурмузскай пратокі. Амерыканскі ж бок кажа, што эканамічныя выгады для Ірану, у тым ліку адмена некаторых санкцыяў, будуць залежаць ад выканання Тэгеранам сваіх абавязанняў. У сваю чаргу Лукашенко падкрэслівае, што вайна на Блізкім Усходзе не амерыканска-іранская, а іранска-ізраільская. Маўляў, ЗША былі ўцягнутыя ў канфлікт, а Дональд Трамп спрабуе дамагчыся міру. Он нацелен на то, чтобы эту войну прекратить. Гэта, на мой погляд, сведчыць пра тое, што вот этой недавние размовы, что все, перамовы скончились паміж Вашингтоном и Минском, что уже этот файл как бы закрыты. Для меня это хутчэй сведчанне того, что не закрыты. Что Лукашенко зацікаўлены у працягу этого дыялогу. Паводле журналісткі Мелінды Карен Нусіфоры, з якой напярэдадні размаўляў Лукашенко, аўдыторыя «Аль-Арабія Інгліш» каля 400 мільёнаў чалавек. Алесь Яшченко, Белсат. Лукашэнкаўскі прапагандыст Ігар Тур заявіў, што ў спісе палітвязняў, апублікаваным на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна», ёсць 196 чалавек, якіх ужо даўно вызвалілі. Тэлеканал ОНТ назваў некалькі імёнаў, а некаторых нават паказаў у сваёй амаль 20-хвіліннай праграме. Паводле Тура, праваабаронцы нібыта свядома завышаюць колькасць палітвязняў. Цяпер на сайце «Вясны» пазначана, што палітычнымі зняволенымі прызнаная 860 чалавек. Пры гэтым варта памятаць, што спіс тых, хто незаконна знаходзіцца за кратамі, далёка не поўны. Сваякі затрыманых ды зняволеных, як і былыя вязні, нярэдка пазбягаюць кантактаў з праваабаронцамі, бо баяцца новага пераследу. Праваабаронца Леонід Судаленко адказаў на закід Ігара Тура, падкрэсліўшы, што прапаганда абмяркоўвае не маштаб рэпрэсіў, а тэхнічныя недакладнасці ў базе, створанай праваабарончай супольнасцю фактычна ў падпольных умовах.
Мы працуем не з доступам да дзяржаўных базаў, а ва ўмовах поўнай закрытасці і страху ў грамадстве. Калі дзяржава хавае інфармацыю пра суды, памілаванні і вызваленні, а людзі пад страхам новых рэпрэсій баяцца публічнасці, натуральна, што частка звестак можа паступаць са спазненнем. У Беларусі сёння арыштоўваюць людзей, пра якіх мы ўвогуле пакуль не ведаем, асабліва тых, хто знаходзіцца ў СІЗА і чакае суда. Да навінаў надвор'я непагадзь не адпускае Беларусь і ў чэрвені. На сёння ў краіне абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Залівы закранулі перадусім сталіцу Менскую і Віцебскую вобласці. Але наступствы зазналі і іншыя рэгіёны. Напярэдадні на Гарадзеншчыне праз навальнічны фронт упала 2 дзесяткі дрэваў. У Гомлі тройчы падтапляла вуліца, а на Магілёўшчыне выпаў град памерам з грэцкі арэх. Як гэта было і да чаго рыхтавацца на выходных у нашым матэрыяле? Усход Беларусі, горад Мсціслаў. Градзіны да 3-4 сантыметраў у дыяметры памялі гэтую машыну. І, напэўна, не яе адну. Паводле Магілёў абалгідрамету. Калі град у Беларусі бывае, то дробны, а больш за 2 сантыметры здараецца прыкладна раз на паўстагоддзя. А ў Гомлі пасля залевы падтапіла некалькі вуліцаў Хмяльніцкага, Барыкіна, Інтэрнацыянальную. Прычым толькі за 1 тыдзень прыкладна адны і тыя ж вуліцы плылі ўжо тройчы. Раздражнёныя гомельцы пішуць, што праблема хранічная. Кожны раз затапляе адныя і тыя ж месцы, а развязання праблемы ўсё няма і няма. Як развязаць праблему падтапленняў, якая існуе ўжо не першы год і нават не 1 дзясятак гадоў. Дык вочы пазарасталі, жах. З працы дадому ехаў амаль 2 гадзіны. Ды зрабіце ўжо нарэшце ў горадзе ліўневую каналізацыю. У маім дзяцінстве на кожным скрыжаванні былі чыгунныя ліўневыя рашоткі. І вада так не стаяла, а цяпер усё зашылі пад асфальт. Можа, новы мэр хоць здолее прачысціць ліўнёўкі. Парасоны дакладна спатрэбіцца нам і найбліжэйшымі днямі, канстатуе Белгідрамет. Па ўсёй краіне 13, 14 і 15 чэрвеня пройдуць навальніцы. Не парадуюць і тэмпературы. Удзень будзе ад плюс 13 да плюс 23. Марыя Сысой, Белсат. Беларуская зборная атрымала перамогу на міжнародным дабрачынным футбольным турніры Ambassadors Cup 2026 у Вільні. Другое месца ў каманды Літвы, у якой гуляў прэзідэнт краіны Гітанас Наўседа. Здабыць кубак беларусам не перашкодзіла нават тое, што матч давялося перарваць на эвакуацыю. Справа ў тым, што ў гэты час у Літве абвяшчалі паветраную трывогу. Папярэджанне пра яе на свае тэлефоны атрымалі жыхары віленскага ўезду пасля таго, як вайскоўцы зафіксавалі радыёлакацыйную адзнаку. Падрабязнасці ў нашай карэспандэнткі з Вільні Глафіры Жук. Падчас паветранай трывогі мы былі на дабрачынным футбольным турніры ў Вільні, у якім бралі ўдзел прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, каманда дэмакратычнай Беларусі, удзельнікі з Польшы, Тайваню ды іншых краінаў. У самым пачатку турніру ва ўсіх прысутных гучна зазванілі тэлефоны. Прыйшло паведамленне пра паветраную небяспеку. Узровень ацэньваўся як жоўты. Гэта значыць, што беспасярэдняга ўдару ці падзення аб'екту на той момант не пацвярджалася. Але службы бяспекі працавалі ў рэжыме павышанай гатовасці. Арганізатары пастанавілі спыніць гульню і скараваць усіх у сховішча, якое месцілася побач са стадыёнам у мясцовай школе. Пра гэта абвясціў вядоўца турніру. Ён падкрэсліў, што ўсе павінны прайсці ў бяспечнае месца. Ніякай панікі не было. Людзі, якіх тут было каля сотні, спакойна па чарзе ішлі да школы. Туды ў суправаджэнні сваёй аховы прайшоў прэзідэнт Літвы. Схаваліся беларусы. Сярод іх быў Дзяніс Кучынскі, дарадца Святланы Ціханаўскай у дыпламатычных пытаннях. Толькі прысутныя зайшлі ў школу, як паветраную трывогу адмянілі. Прэзідэнт Літвы і астатнія каманды вярнуліся на поле і працягнулі гуляць у футбол. Як сталася вядома пазней, прычынаю трывогі стаўся метэазонд. Пра гэта паведаміў Нацыянальны цэнтр кіравання крызісамі. Глафіра Жук, Белсат.
Да іншых навінаў Ілон Маск стаў першым у свеце трыльянерам. Іншымі словамі, ягоны чысты капітал у акцыях, нерухомасці і грашовых актывах цяпер складае болей за 1000 мільярдаў долараў. Гэта адбылося на фоне выхаду SpaceX на фондавую біржу NASDAQ і рэзкага ўзлёту рынкавага кошту гэтай кампаніі. Ілон Маск валодае 42% акцыяў вырабніка касмічных караблёў, што і вывела яго ў статус трыльянера. SpaceX займаецца не толькі будаўніцтвам касмічнай тэхнікі, а таксама уключае ў сябе правайдера спадарожнікава інтэрнэту Starlink і XAI, распрацоўніка мадэлі штучнага інтэлекту Grok. На таргі выставілі болей за 500 мільёнаў акцыяў з першапачатковым коштам $135 за штуку, і гэта быў рэкордны біржавы дэбют у гісторыі NASDAQ. Цікава, што яшчэ ў студзені 2020 года Ілон Маск займаў толькі 35-е месца ў свеце з капіталам каля 28 мільярдаў долараў. Цяпер жа капітал Маска амаль у 4 разы большы, чым у нумара 2 ў топе сусаснавальніка Google Лэры Пейджа. Аднак гэтае багацце ў асноўным складаецца з акцыяў, а іх кошт можа і расці, і падаць. Амерыканскія вайскоўцы ў каардынацыі з венесуэльскімі сіламі забілі лідара найбуйнейшай банды Венесуэлы Трэнде Агаула на загад Дональда Трампа. Пра гэта прэзідэнт Злучаных Штатаў напісаў у сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social. 42-гадовы Эктар Флоренс, вядомы таксама як Ніньо Герэра, узначальваў адну з найбольш вядомых злачынных груповак Лацінскай Амерыкі. Ён пашырыў венесуэльскую банду на тэрыторыю Калумбіі, Эквадору, Перу і Чылі, стварыўшы транснацыянальны картэль. Дзяржаўны дэпартамент США прызнаў Трэнде Арагуа замежнай тэрарыстычнай арганізацыяй. У супрацы з арганізацыяй абвінавачвалі між іншага былога прэзідэнта Венесуэлы Нікаляса Мадура. Кіраўнік Пентагону Піт Гэгзет пацвердзіў ліквідацыю кіраўніка банды. Да навінаў спорту беларускі вясляр Уладзіслаў Кравец стаў чэмпіёнам Еўропы па веславанні на байдарках і каноэ. Залаты медаль у байдарцы-адзіночцы на дыстанцыі 1000 метраў ён заваяваў на чэмпіянаце Еўропы ў Партугаліі. Для Уладзіслава Краўца гэта ўжо трэці залаты медаль на чэмпіянатах Еўропы, але ўпершыню ён стаў чэмпіёнам кантыненту ў асабістай дысцыпліне. Пасля паўнамаштабнага расійскага ўваравання ва ўкраіну ў лютым 2022, якому спрыяў рэжым Лукашэнкі, міжнародныя спартовыя федэрацыі, міжнародны алімпійскі камітэт уводзілі для беларускіх спартоўцаў абмежаванні. Сёлета ў траўні выканаўчы камітэт МАК скасаваў ранейшыя рэкамендацыі. Цяпер толькі ўсясветная арганізацыя лёгкай атлетыкі і міжнародная федэрацыя гандболу пакінулі дзейным адхіленні беларускіх спартоўцаў ад спаборніцтваў, што праходзяць пад іхнай эгідай. Ну і сусветнае свята футболу працягваецца. Услед за Мексікай у барацьбу на чэмпіянаце свету уступілі яшчэ дзве краіны, гаспадыні турніру Канада і ЗША. Як і ў Мехіка, так і ў Таронта і Інглвудзе перад стартавымі матчамі прайшлі яскравыя цырымоніі адкрыцця мундыялю. Падрабязней пра другі гульнявы дзень і не толькі ў нашым наступным матэрыяле. У Таронта святочная атмасфера панавала яшчэ за некалькі гадзінаў да пачатку матча Канада-Босня і Герцагавіна. Канадскія і баснійскія заўзятары зладзілі маштабнае шэсце да стадыёну, запоўніўшы цэнтр гораду яскравымі колерамі, дымам фаераў і гукамі барабанаў. Гэта падобна да грандыёзнага свята, і ўсе тут як адна сям'я. Спадзяюся, усім будзе весела. У гэтым увесь сэнс чэмпіянату свету, каб усе проста былі адзіныя, нягледзячы ні на што, радаваліся за сваю краіну і падтрымлівалі яе. На стадыёне BM Field матчу папярэднічала святочнае шоу. Мясцовыя артысты праставілі нумар, у якім традыцыйная культура сустрэлася за сучасным футбольным святам. А вось самая гульня стала халодным душам для гаспадароў. На 21-й хвіліне Йова Лукіш вывеў баснійцаў наперад. Пасля перапынку лічбы на табло зраўняў Кайл Ларен. Нічыя 1-1, і канадцы могуць быць задаволеныя тым, што здолелі сысці ад паразы і набраць першы пункт у сваёй гісторыі на мундыяле.
Тем часом на американском Инглвуде футбольное свято собрало десятки тысячаў заўзятараў. У фан-зоне панавала сапраўдная эйфарыя, а на трибунах можно было заўважыць немало сусветных зорак. От Тома Круза и Брэда Питта до Леонардо Ди Каприо и Дэвида Бекхэма. З трох камандаў гаспадыняў чэмпіянатаў свету найбольш упэўнена стартавала зборная США. Зорна-паласатая разгромили Парагвай 4-1 и адразу заявили про сябе як пра фаварыта групы Д. Я так цешуся, што ФІФА арганізавала гэты фестываль для заўзятараў. Я адчуваю сябе адзіным цэлым з горадам, Злучанымі Штатамі. Мы пераможам. Мы выйграем чэмпіянат свету. Без прыкрасцяў таксама не абышлося. Зборная Англіі трапіла ў непрыемную гісторыю. Падчас перавозкі грузу ў Канзас-Сіці, дзе базуецца каманда, былі скрадзеныя бутсы футбалістаў, афіцыйныя мечы чэмпіянату і трэніровачнае абсталяванне. Паліцыя расследуе інцыдэнт, ужо паведамляецца пра 2 арышты. Непрыемныя навіны і для фанатаў некалькіх зборных. Заўзятары з Кот-д'Івуару і Сенегалу не змогуць падтрымаць свае каманды на матчах чэмпіянату. Ім адмовілі ў выдачы візаў. Сёння ўвечары о 22 гадзіне менскага часу на мундыяле прагучыць стартавы свісток для камандаў Катару і Швейцарыі, якія свой матч правядуць у Каліфорніі. А першай гадзіне ночы ў Нью-Джерсі сыдуцца Бразілія і Марока. Павел Аленікаў, Белсад. І гэта ўсе навіны на сёння. Дзякую за ўвагу. А ўжо заўтра запрашаю гаспадарства ў выніковую за тыдзень студыю Белсад. Да сустрэчы.